Важна разумець, што дэмакратыя гэта працэс, што это не тое, што вот яно аднойчы там зрабілі незалежны суд, абралі парламент, абралі прэзідэнта, і типа все, у нас дэмакратыя. Дэмакратыя это штодзённы працэс удзела людзей у справах сваёй дзяржавы. То бок, калі проста вось гэта зрабіць і людзі больш гэтым не займаюцца, не кантралююць рашэнні, якія ёсць, не прапануюць сваі там нейкія прапановы не робяць. Калі вот людзі перастаюць у гэтым удзельнічаць, то, у прынцыпе, у палітыкаў заўсёды ёсць жаданне, ім эта дэмакратыя не патрэбна. Палітыкі, якія пры ўладзе, ім, в прынцыпе, зручна, калі няма гэтых усіх правоў, ім не трэба лічыцца з меншасцямі, ім не трэба, чтоб СМІ пісалі пра іх, колькі яны там трацяць грошы, то бок палітыкам, якія пры ўладзе, это не патрэбна. І тут вельмі важна, каб людзі проста удзельнічалі ў гэтым там не раз на 4 ці 5 гадоў, там, да, калі выбары, а ў прынцыпе штодня. Стань часткай разумнага грамадства. Проста зараз прайдзі наш квіз і даведайся, наколькі ты разбіраешся ў выбарчых працэсах.